Штогод вясной и осенью призывники отправляются на службу у рады ўзброеных сил Республики Беларусь. А перед гэтым молодые люди проходят медицинский огляд у военном комиссариате, вывучаются их психологичные, деловые и профессийные якости з мэтай прызначэння их у адпаведныя виды и роды войскаў. И зараз отправки у армию у районе у самым разгары. У цяперашні восеньскі заклік 43 маладых шклаўчаніна папоўняць шэрагі нашых узброеных сіл. А напярэдадні адправак у военном комиссариате адбылося пасяджэнне районной призывной комиссии. Сегодня в военном комиссариате традиционно проводится День призывника. Будущим защитникам будут вручены повестки на отправку в воинские части. Это и 103-я отдельная мобильная бригада города Витебска, и 120-я механизированная бригада города Минска, воинские части Госпогранкомитета, внутренних войск Министерства внутренних дел Республики Беларусь. Старшыня прызыўной камісіі Сергей Артамонаў вёў гутарку з маладымі людзьмі пра неабходнасць праходжання ваеннай службы. Ён адзначыў, што служба ў арміі гэта нялёгка, але яна выхоўвае характар і робіць з хлопцаў сапраўдных мужчын. А намеснік начальніка шклоўскага РАУС Александр Стаўчыкоў адзначыў, што пасля праходжання тэрміновай ваеннай службы перад маладымі людзьмі будуць адкрыты шляхі для службы па кантракце ў любых сілавых структурах Республики Беларусь. В мае этого года мне исполнилось 18 лет, и для себя я решил, что я хочу пойти служить в армию. Родители были не очень положительно настроены на это, но я для себя решил так. Настроен, потому что отец служил, тоже собрался долг родине отдать. Ну и время уже подошло. Так что служу, а потом, может, останусь дальше по контракту, как сказали, или по своей профессии дальше пойду работать. У актавай зале военного комиссариата для будущих оборонцаў айчыны адбыўся дзень прызыўніка. Да іх звярнуўся начальник группы прызыву Александр Шайдаў. Ён адзначыў, што служба ў арміі гэта абавязак кожнага маладога чалавека не толькі перад сваёй краінай, але і перад самім сабой. Ад шклоўскай моладзі першы сакратар раённага камітэта БРСМ Наталья Шайдава пажадала хлопцам добрай і карыснай службы, а таксама выхаваць у сябе лепшыя якасці і быць патрыётамі сваёй краіны. Са сказанымі на дарогу словамі да прызыўнікоў звярнуўся старшыня раённай ветэранскай арганізацыі Сергей Суркоў, які пажадаў ім добрых камандзіраў і папрасіў пісаць дадому лісты, а таксама параіў разгледзець магчымасць далейшага атрымання ваеннай адукацыі. Свае музычныя падарункі шклоўскім прызыўнікам дарылі артысты Цэнтра дзіцячай творчасці «Прамень», а кульмінацыяй свята стала ўручэнне будучым абаронцам павестак на адпраўку ў воінскія часці. Разам з імі былі раздадзеныя памяткі з парадамі тых, хто ўжо прайшоў службу, і пра тое, што трэба браць з сабой у армію, ад чаго варта адмовіцца. У адпаведнасці з заканадаўствам Рэспублікі Беларусь працягласць тэрміновай ваеннай службы складае для прызыўнікоў, якія маюць вышэйшую адукацыю, 12 месяцаў, сярэднюю або сярэднеспецыяльную 18 месяцаў. Адзначым, што самі ж маладыя людзі служыць у арміі гатовыя і лічаць яе добрай школай жыцця. Да, я очень готов. Я уезжаю в Минск служить в базу охраны и обслуживания центральных органов военного управления. Я очень хочу туда, потому что в хорошее войско попал, и мне даже интересно, что там впечатление получить. Адпраўкі маладых людзей на службу ва ўзброеныя сілы пачаліся ў мінулую пятніцу. З самай раніцы перад раённым военным камісарыятам, акрамя прызыўнікоў, сабраліся іх родныя і блізкія, каб праводзіць маладых людзей у армію, ад усяго сэрца пажадаць ім добрай службы і зрабіць фота на памяць. Отправляю своего сына второго в армию с чувствами нормальными. Мы думаем, что наш сын будет служить достойно. Хлопец у нас воспитанный, такой добродушный. Надеемся, что будет хорошо. Будет защищать нашу родину, родителей, братьев, все остальное. Надеемся на его. Вы считаете, что армия – это обязательный путь, да? Я считаю, что да. Для мужчины это обязательно. Что трошку прошел он школу мужества, чтобы узнал, как это все складывается. Я думаю, для парня это очень такое достойное дело. Отправляю брата двоюродного. Очень за него волнительно, потому что родного брата отправляла тоже, переживала. За него переживаю. Очень. Желаю ему там хорошо отслужить и всего ему хорошего, чтобы в него все хорошо было. А пасля развітання з роднымі прызыўнікі адправіліся на зборны пункт Магілёўскай вобласці для далейшага размеркавання па воінскіх частках. Працягнуцца ж адпраўкі маладых людзей у армію да 30 лістапада.